Паважаныя пасажыры, аўтобус рухаецца па маршруту нумар 111. Вуліца Чарнышэўскага. Аўтобусны парк нумар 6. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Паўкруглая. Прыпынак. Вуліца Паўкруглая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод станочных вузлоў. Прыпынак. Завод станочных вузлоў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. магазин 1000 дробязяў. Прыпынак. магазин 1000 дробязяў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца 50 год, Гомсельмаш. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Вуліца 50 год, Гомсельмаш. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Універсам Паўночны. Прыпынак. Універсам Паўночны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Стадыён. Гомсельмаш. Прыпынак. Стадыён. Гомсельмаш. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Яфрэмова. Прыпынак. Вуліца Яфрэмова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Пажарнае дэпо. Прыпынак. Пажарнае дэпо. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Фадзеева. Прыпынак. Фадзеева. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод самаходных камбайнаў. Прыпынак. Завод самаходных камбайнаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца герояў-падпольшчыкаў. Прыпынак. Вуліца герояў-падпольшчыкаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Электраапаратура. Прыпынак. Электраапаратура. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Саліо Гомель. Прыпынак. Саліо Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. СЭС Гомель Ратон. Прыпынак. СЭС Гомель Ратон. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод Ратон. Прыпынак. Завод Ратон. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Прадпрыемства Каштан. Прыпынак. Прадпрыемства Каштан. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. аўтобусны парк Нумар 6. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. аўтобусны парк Нумар 6. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.